На вытворчасці холодной прысмакі зараз наступили самые гарячыя працоўныя будні. Улетку на мороженое попыту зарастае, задача прыгатаваць до 1500 тонн. Дадатковая працоўная сила будзе вельмі дарэчы, каментуюць папаўненне шэрагаў персонала на гомельской фабрыцы мороженого. У нас сейчас горячий сезон, все линии работают в полном объеме. Безусловно, без наших студенческих отрядов, которые приходят на нашу фабрику, мы никак не обойдемся. Естественно, каждый молодой специалист, приходя на нашу фабрику, проходит обучение. У нас существует такое понятие, как наставничество. Все работники новые легко вливаются в наш коллектив и с большим удовольствием трудятся на сборе холодного урожая. Студотряды привлекаем на протяжении всего сезона, то есть где-то с февраля месяца уже начинаются наборы. На летний заробак сюды поступают студэнцкія атрады практычна з усіх ВНУ в области. Ёсць навучэнцы колледжаў, шмат студэнтаў-замежнікаў. Галоўнае веданне мовы. У будучага філолага з Туркменистана з гэтым няма праблем. Я работаю тут месяц, мне нравится здесь работать. Мы варим мороженое. У нас дружелюбная команда, товарищи. Несложно, привык через пару дней. У резервуарах з мороженым минус 40. У вытворчым цеху па-летнім цёпла. Так што ні адзін студэнт яшчэ не змерз. Да таго ж, па жаданні прадукт можна і прадэгуставаць. А гэта дадатковы працоўны стымул. За змену тут працуе да паўсотні студэнтаў. Знайшлі пасільныя працоўныя месцы і будучым медыкам і лагістам. Рабочая формула, карысць, выгада, цікавасць. Студэнт МИЦО Артём пасля прэм'ернага выхаду на конвейер вырашыў, наступным летом будзе працяг. В трудовом отряде я первый раз, я решил попробовать, мне это было очень интересно, поработать на данном заводе и, собственно, заработать средств. Я в этом увидел не только возможность получить материальную помощь, так сказать, но и необходимый мне опыт, который понадобится мне в будущей взрослой жизни. Але не мороженым адзіным прыцягваюць моладзь папрацаваць. Лішняя капейка ў бюджэт яшчэ нікому не перашкодзіла. А таму студатрады асвойваюць самыя розныя напрамкі. У гэтым годзе маладзёжная арганізацыя плануе працаўладкаваць больш за 11 тысяч маладых людзей. Байцы асвойваюць не толькі поўдзень, але і поўнач. Традыцыйныя маршруты Туапсе дапоўнілі рейсам у Якутск. Период работы у всех разный. Кто-то работает 10 дней на производстве, это от месяца до 2. Ребята, которые уехали в Якутию, они будут там трудиться 3 месяца, прокладывать железную дорогу в Якутии. Несмотря на то, что открытие трудового семестра состоялось у нас совсем недавно, мы трудоустраиваем молодежь в течение всего года. Записаться к нам очень легко. У нас есть чат-бот, посредством которого можно заполнить анкету, также прийти в районные комитеты, где можно оставить свою заявку и обязательно с ребятами свяжутся и предложат им работу. По белорусских законах студенты могут працаваць круглый год, але вось школьники толькі ў канікулярны перыяд. Маса студатрадаў працуе ў межах гомельскага рэгіёна. У гэтым годзе будзе запущена абласная маладзёжная будоўля паліклінікі. Актыўна запрашаюць на работу і айчынныя прадпрыемствы. Ірына Драбушэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».